Як виглядав учорашній день? Бояться не нужно. Мы, каждый человек, отдельный человек. Мы должны жить в свободной стране. Почему мы должны жить со страхом? Можно восставать. Восставать аккуратно и правильно, и показывать ему нашу решительность. К диалогу не готово ни руководство, которое здесь в заводе управления, где находится генеральный, и даже по цехам. Потому что все боятся, что когда кормушка упадет отсюда, посыпятся воробьи и все эти по цехам. Мы, простые обычные граждане Республики Беларусь, пришли сюда поддержать работников завода, чтобы они понимали, что солидарность и что сейчас все, что происходит в стране, очень важно для каждого гражданина своей республики. Мы, как айтишники, вместе с народом, мы за безопасную страну, хотим ходить спокойно по улице, свободно, гулять со своими детьми, со своими женами и ничего не бояться. Ждать, пока уйдет. Надо менять эту власть, надо добиваться, чтобы у нас был в стране закон, порядок. Мы требуем мирных перемен, мы не хотим войны, мы хотим, чтобы все, что сейчас происходит с людьми, с заключенными, чтобы их выпустили, чтобы власть мирно передала свои полномочия. Перамога будзе, яна будзе не хуткая, і трэба рыхтавацца вось да такой зацяжной працы. Ось такі настрої зараз панують у нашому громадстві.
Прыкладна так вымалёўваецца інфармацыйная карціна учорашняга дня. Але адной з галоўных падзеяў, і та, якая развіваецца ўвесь час, гэта страйкі, якія ахопліваюць усё больш прадпрыемстваў. На менскім заводзе колавых цягачоў, гэта тое прадпрыемства, куды на мінулым тыдні прыехаў Александр Лукашенко і размаўляў з працоўнымі, якія прынялі яго, сказаць цёпла гэта нічога не сказаць, якія ў твар проста крычалі яму «Ухадзі». І дырэктар прадпрыемства гэтага таксама прызнаў паразу Александра Лукашенко на выбарах, утварылі стачкам. І зараз на прахадной гэтага прадпрыемства знаходзіцца наша карэспандэнтка Хрысціна Чарняўская. Хрысціна, вітаю цябе. Вітаю, калегі. Што зараз адбываецца на МЗКЦ? Ці збіраюцца людзі каля прахадной, ці ідуць на працу, ці бастуюць? Ведаеце, на жаль, сёння нічога на заводзе колавых цягачоў так і не адбылося. Тут сабралася ініцыятыўная група таго самага стачкаму. Яны хацелі арганізаваць для супрацоўнікаў завода тайнае галасаванне па правядзенні забастоўкі, але па сутнасці ім не далі гэта зрабіць, таму што яны спадзяваліся, што яны могуць стаць за прахадной, каб менавіта раздаваць тыя самыя улёткі і падпісныя лісты, непасрэдна, каб быць упэўнены, што іх атрымоўваюць менавіта работнікі завода. Але тут з'явіліся супрацоўнікі міліцыі, якія стаялі на вуліцы, і проста папярэдзілі іх, што рабіць яны гэта не могуць, папярэдзілі пра адказнасць. Таму сёння яны вырашылі гэта не рабіць, падрыхтавацца лепш і паспрабаваць нейкім чынам іншым правесці, таму што на самой справе хочуць зрабіць усё па законе, як таго патрабуе беларускае заканадаўства, афіцыйна аб'явіць пра забастоўку, праз 2 тыдні пайсці на яе. Валанцёраў тут было вельмі шмат, яны падтрымлівалі работнікаў завода. Як што складзецца, мы зможам даведацца толькі вечарам, але як падзяліліся работнікі завода, на самой справе на іх аказваецца ціск. Зараз проста ідуць папярэджанні пра парушэнне ўнутраняга распарадку прадпрыемства. Ну і таксама папярэджваюць, прымусілі падпісаць лісты, што яны папярэджаны пра тую адказнасць, у тым ліку крымінальную, якую могуць несці гэтыя людзі, калі яны будуць надалей займацца арганізацыяй забастоўкі. Таму зразумела, што людзі вагаюцца, людзі ацэньваюць рызыкі для сябе, для сваіх сямей. Але, вечарам можна будзе ведаць, якое рашэнне было прынята, таму што нам ужо тэлефанавалі і казалі, што нават пасля сённяшняй ранішняй сустрэчы ужо некаторых людзей асабіста выклікалі на размовы. Пра што ішла гаворка з людзьмі, з начальнікамі, на жаль, невядома. Хрысціна, ці бачаны зараз каля прахадной МЗКЦ супрацоўнікі так званых праваахоўных органаў, бо, напрыклад, учора каля МТЗ АМАП разганяў людзей, якія там збіраліся, якія хацелі пратэставаць, а таксама тыя, хто прыйшоў падтрымаць працоўнікоў. Зараз частка супрацоўнікаў, іх на самой справе было сёння не так шмат, гэта было 2 патрульныя машыны, недзе 6 чалавек міліцыянтаў, якія стаялі на прахадных, ездзіла машына ДАІ вакол. Частка з іх, як я ўжо сказала, з'ехала. Засталося, напэўна, чалавекі 3, я зараз іх бачу, якія проста ходзяць вакол завода, так сказаць, што тут аўтазакі ці не, прысутнасць іх ёсць. То бок мы бачым, што ёсць прысутнасць АМАПа, ці міліцыі, так, дакладней, і мы бачым, што ўлады выкарыстоўваюць розныя сродкі псіхалагічнага ціску і запужвання працаўнікоў, каб збіць гэту хвалю забастоўкі, так? Так, таму што менавіта супрацоўнікі міліцыі папярэджвалі работнікаў завода пра гэту раздачу лістовак,
Таму гэта менавіта праз іхнімі сіламі намагаюцца як бы маральна ціснуць на людзей і запужваць. Наколькі рашуча настроеныя працаўнікі МЗКЦ? Ці ўсё ж такі ёсць шанс, што гэтая забастоўка будзе ажыццяўлёная, ці ўсё ж такі ўладам удасца дабіцца таго, што яны хочуць, а менавіта спыніць забастоўку на прадпрыемстве? Ну, на самой справе настроены яны рашуча. Нават яны кажуць, калі не атрымаецца арганізаваць забастоўку, калі большасць супрацоўнікаў завода не пойдзе на гэта, то для людзей застаецца вельмі важным выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю і паказаць, што ёсць тыя людзі, якія не згодны тым, як былі праведзеныя выбары ў Беларусі на пачатку жніўня. Яны не прызнаюць, што Александр Лукашенко з'яўляецца прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь і не згодны з тым прымяненнем сілы ў дачыненні да мірных дэманстрантаў. Таму вось гэта для іх важна. Вядома, што і забастоўку яны хацелі правесці, але кажуць, што калі большасць на гэта не пойдзе, то на жаль, забастоўкі не будзе. Зразумела, Хрысціна, таксама нагадаем, што работнікі яны составілі спіс сваіх патрабаванняў. Гэта падтрымаць адсоўванне нелегітымнай улады, правесці новыя выбары, забяспечыць вызваленне палітзняволеных, ды не дапусціць гвалту да працаўнікоў завода з-за іх грамадзянскай пазіцыі. Ці вось працаўнікі атрымоўваюць падтрымку юрыдычную, псіхалагічную звонку. Ці яны разумеюць, што яны не адныя знаходзяцца пад ціскам і таксама іншыя людзі бастуюць і таксама да іх так ставяцца? Так, гэта яны разумеюць, юрыдычную падтрымку ім аказвае, таму што, паўтаруся, яны хочуць зрабіць усё згодна з беларускім заканадаўствам. Яны вельмі удзячны тым валанцёрам, якія прыходзяць і іх падтрымліваюць. Таксама як бы не супраць таго, каб кантактаваць з іншымі бастуючымі прадпрыемствамі, каб яны дзяліліся сваім досведам, яны разумелі, што гэта не адзінае прадпрыемства, якое гатова правесці забастоўку. Зразумела, дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Менску, з прахадной менскага завода колавых цягачоў была наша карэспандэнтка Хрысціна Чарняўская. А зараз самы час у вельмі кароткай форме даведацца самае галоўнае на гэтую хвіліну, што адбываецца ў нашай краіне. Еўразвяз не прызнае вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Падчас пазачарговага саміту, прысвечанага сітуацыі ў нашай краіне, кіраўнікі дзяржаваў і ўрадаў Еўразвязу асудзілі гвалт супраць мірных дэманстрантаў, заклікалі бакі канфлікту да дыялогу і вылучылі 53 мільёны еўраў для падтрымання беларускага народу. Святлана Ціхановская ў відэазвароце да лідараў краінаў Еўразвязу заклікала падтрымаць абуджэнне Беларусі ды не прызнаваць вынікаў выбараў, якія не былі ні сумленнымі, ні празрыстымі. Ціхановская нагадала пра стварэнне каардынацыйнай рады, якая мае спрыяць мірнай перадачы ўлады. На першым паседжанні каардынацыйнай рады абралі прэзідыум і прынялі рэзалюцыю з патрабаваннем спыніць гвалт, вызваліць палітвязняў і прызнаць выбары несапраўднымі. Рада безвынікова тэлефанавала ў адміністрацыю прэзідэнта, каб паведаміць пра свае мэты і задачы. У пратэстах супраць фальсіфікацыі вынікаў прэзідэнцкіх выбараў і гвалту сілавікоў ля будынку Міністэрства ўнутраных справаў і на плошчы Незалежнасці ў Менску ўдзельнічалі некалькі тысячаў чалавек. Беларусь Калій працягвае забастоўку. Рабочыя 15-тысячнага прадпрыемства не здабываюць руду і рыхтуюць поўнае спыненне вытворчасці. У горадні на плошчы Леніна адбыўся мітынг без электрычнасці ды гукаў узмацняльнай апаратуры, абяцаных раней гарадскімі ўладамі. Не было і абяцанай жывой трансляцыі на дзяржаўным тэлебачанні. Александр Лукашенко прызначыў новы ўрад. Прэм'ер і ключавыя міністры засталіся без зменаў. Падчас пасяджэння Савету бяспекі Лукашенко загадаў узмацніць ахову мяжы па ўсім перыметры, сачыць за перамяшчэннямі войскаў НАТО на тэрыторыі суседніх краінаў, спыніць беспарадкі ў Менску і гарантаваць працу прадпрыемстваў. Ангела Меркель не бачыць сябе пасярэдніцай у развязанні палітычнага крызісу ў Беларусі. Канцлерка Нямецчыны паведаміла журналістам, што тэлефонныя размовы з Александром Лукашэнкам арганізаваць не ўдалося.
Координаційная рада сфармаваная. Учора адбылося яе першае паседжанне. Мы ведаем, хто ўвайшоў у прэзідыум. Я яшчэ раз зачитаю. Гэта Светлана Алексеевич, Лілія Ўласава, Сергей Дылеўскі, Максим Знак, Ольга Кавалькова, Марія Калеснікова, Павел Латушка. Было паседжанне, былі спробы кантакту з адміністрацыяй прэзідэнта, аднак адміністрацыя прэзідэнта не адрэагавала, ніхто не падняў слухаўку проста. То бок жаданне ісці на нейкую сувязь з координацыйным рады няма. Але мы запыталі сябраў координацыйнай рады і прэзідыуму пра тое, што яны плануюць рабіць, пра іх першыя крокі, бо зараз менавіта ад гэтага ад іх чакаюць беларусы, все тыя людзі, якія выходзяць на вуліцы, каб развязаць вось гэты крызіс, канстытуцыйны крызіс, які ў нашай краіне зараз адбываецца. Сёння адбылося першае паседжанне координацыйнай рады. Падчас гэтага паседжання былі створаныя з сябраў рады, былі створаныя працоўныя групы, па якіх увесь час сёння яны працавалі. Гэта групы, якія тычацца рэгіёнаў, забастовак, фальсіфікацыі на выбарах, узаемаадносінаў з уладай і узаемаадносінаў з грамадствам, моладзі. І ўсе гэтыя групы будуць працягваць сваю працу, далучаць да сябе тых людзей, якія не ўвайшлі ў асноўны склад координацыйнай рады. І я думаю, што яны будуць толькі пашырацца, бо людзей, якія сёння гатовы падтрымліваць і дапамагаць сваім інтэлектуальным рэсурсам досыць шмат. Таму мы запрашаем усіх да ўдзелу. Асноўнае патрабаванне сёння і нас, і беларускага народа гэта патрабаванне законнасці. Калі ёсць нейкія факты і сведчанні аб тым, што людзей забіваюць, людзей там катуюць, тут не мы павінны прасіць улады ці праваахоўныя органы правесці расследаванне. Гэта павінна ісці ад іх. Таму мы сёння чакаем, і беларускае грамадства чакае, што гэта адбудзецца. І ўсе тыя людзі, якія задзейнічаны былі, яны панясуць адказнасць згоды заканадаўству. Я думаю, што мы не прапановваем штосьці незвычайнага. Натуральна, калі адбываюцца складаныя сітуацыі, людзі садзяцца за стол перамоваў і дамаўляюцца. Гэта пачынаецца ад сям'і, а тым больш гэта важна для краіны сёння Рэспубліка Беларусь. І мы, прадстаўляючы галаса, якія былі вельмі моцна чутныя апошнім часам па ўсёй Беларусі, кажам, што беларускае грамадства, большасць беларускага грамадства, падаўляючая большасць грамадства хоча гэтага дыялогу. І гэта натуральна, што мы яго будзем рэтрансляваць і прапаноўваць дзеючай уладзе. Вельмі важна зразумець, што гэта наша ўнутраная праблема. Хто бы не пытаўся сказаць, што мы зацікаўлены атрымліваць нейкае фінансаванне, ці ўплывы, ці выкарыстоўваць замежныя рухі дзеля таго, тым больш нейкія вайсковыя, ні ў якім разе. Мы павінны вырашаць гэтае пытанне ў рамках дзеючага заканадаўства, дзеючай Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. І таму неаднойчы ў сваёй рэзалюцыі Координацыйны савет менавіта ўспамінае дзеючую Канстытуцыю нашай краіны. Але зразумела, калі патрэбна медыяцыя, і Еўрапейскі саюз пра гэта сказаў, важна мець дыялог. І Расійская Федэрацыя, што вельмі важна, сёння таксама адзначыла, што важна другому боку распачаць гэты дыялог. Другому мелася на ўвазе якраз, я думаю, координацыйны савет патэнцыяльна, альбо тая частка, большая частка грамадства, як хоча дыялогу. Так мы да яго гатовыя. Калі ласка, калі нашыя партнёры гэтаму будуць спрыяць, это добро, але я спадзяюся, что мы все ж таки сядем за стол перамоваў. Если мы говорим о Координационном совете, мы не политическая сила, да? Мы сила, которая объединяет между собой гражданское общество и пытается услышать и дальше предъявлять какие-то месседжи, какие-то требования к действующей власти. Если мы говорим от нас, как от штаба Виктора Бабарика, для нас всегда было очень важно и приоритет сохранения прагматичных, дружеских отношений абсолютно со всеми соседями. Со странами ЕУ, с Украиной и с Россией. Мы этот месседж тоже доносим постоянно, и я надеюсь, что все понимают, что, живя в центре Европы, мы обязаны просто со всеми дружить и выстраивать взаимовыгодные отношения. Сёння беларускае грамадства прачнулася, і мы бачым, колькі людзей звальняецца з працы, звальняецца з дзяржаўных тэлеканалаў, і з дзяржаўных устаноў, і з медычных устаноў у якасці пратэста, колькі людзей выходзіць на вуліцы, колькі людзей выйшла апошняй нядзелі па ўсёй Беларусі. Гэта рэкорд нашай гісторыі. Ці вы можете сабе ўявіць, што людзі пагодзяцца з тым, што статус-кво захаваецца, яны апусцяць галовы і будуць маўчаць. Гэта, магчыма, хвілінныя паўзы, але ўжо не гадзінныя і не гады існавання нашай дзяржавы. Так што ўлада павінна зразумець, што можна прыціснуць, можна
прыцішыць, можна нейкімі сродкамі інфармацыйнымі казаць, што гэта не існуе і нема, але ўсё роўна гэта вернецца. Таму лепш пачаць гэты дыялог сёння, чым пазней гэта можа прывесці зноў да нейкіх такіх вельмі моцных, магутных рухаў грамадскіх у адносінах падобна вырашэння гэтай сітуацыі. Як мы бачым, Каардынацыйная рада мае надзею на дыялог. Да гэтага дыялогу заклікала таксама кіраўніцтва Еўразвязу на ўчорашнім надзвычайным саміце па справах Беларусі, але другі бок, праўладны бок, бок Александра Лукашэнкі пакуль не выяўляе жадання з нікім кантактавацца, лічачы сябе уладай, прычым Александр Лукашенко прызначыў новы ўрад, хаця паводле Канстытуцыі не меў права гэта зрабіць. То бок ён парушыў Канстытуцыю. Тым часам былы супрацоўнік беларускага МЗС Валерый Кавалеўскі выйшаў з пікетам да будынку гэтага ведомства. Ён заклікае ўсіх людзей, якія там яшчэ працуюць, каб яны працавалі для Беларусі, а не для узурпатараў, як піша ён на сваім плакаце. Ён заклікае іх публічна выказвацца пра падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі, і пра фальсіфікацыі, і пра пратэсты. Ці яго пачулі, ці яго чуюць, і якую ролю зараз выконвае Міністэрства замежных справаў, і ці нешта яно можа таксама змяніць у краіне. Пра гэта я пагутарыла з Валером Кавалеўскім і прапаную вам паглядзець гэтую размову. Смотрю, Валер, вы вышли до Министерства замежных справаў з плакатом, что дипломаты служат не уладам, а народу. Вось патлумачце свою позицию. Внешняя политика Беларуси формируется президентом Беларуси, это зразумела, але тым не менш гэтая политика павінна заўсёды адпавядаць нацыянальным інтарэсам краіны. І гэта таксама праўдзіва і для Беларусі. Канстытуцыя гэта прапісвае, і гэта зразумелае правіла. А тое, што мы бачым на сённяшні дзень, знешняя палітыка вельмі часта кіруецца інтарэсамі трымання Лукашэнкам улады. І дыпламаты, хочуць яны гэта ці не хочуць, яны фактычна становяцца удзельнікамі гэтай дзейнасці. Тое, што яны павінны забяспечваць знешнюю палітыку такую, якая не заўсёды адпавядае нацыянальным інтарэсам Беларусі, але яна служыць інтарэсам Лукашэнка, які з усіх сіл стараецца ўтрымаць уладу. Якія зараз настроі ў Міністэрстве замежных справаў? Ці людзі падтрымліваюць уладу тых, хто там працуюць? Мы бачым, што некаторыя зыходзяць. Вось як можна ахарактарызаваць тое, што там зараз адбываецца? Зараз мы можам бачыць па тых паведамленнях пра тое, што некаторыя дыпламаты сыходзяць з дыпламатычнай службы, ці яны робяць такія даволі выразныя ацэначныя заявы пра недапушчальнасць гвалту, пра недапушчальнасць фальсіфікацый. Гэта азначае, што ў Міністэрства замежных спраў такія настроі досыць крытычныя. Мы не можам казаць, ці гэта прыкмета таго, што гэта шырокая з'ява, што кожны супрацоўнік Міністэрства замежных спраў мае такія сумневы. Але тым не менш паказальна, што раней такіх прыкладаў былі адзінкі. Вельмі і вельмі мала дыпламатаў за гісторыю Беларусі сыходзілі публічна, разважаючы пра тое, што дзеянні ўлады недапушчальныя, што непрымальна ўжываць такі гвалт і што гэта ўсё не адпавядае нацыянальным інтарэсам. Што зараз галоўнае для беларускай дыпламаты, бо мы бачым, што ў краіне ствараецца, можа яшчэ не дваўладдзе, але сітуацыя вельмі неадназначная. Так, мы бачым, што старыя ўлады, якія прайгралі выбары, Александр Лукашенко, і ёсць улада, якая фармуецца, і ёсць прэзідэнтка-элект, гэта Святлана Ціхановская. Заўсёды ў Беларусі падчас такіх кампаній, выбарных кампаній, заўсёды перад дыпламатай стаіць задача забеспячэння міжнароднага прызнання вынікаў выбараў. Гэта досыць незвычайная задача для нацыянальнай дыпламатычнай службы. Я не думаю, што ў іншых краінах стаіць такая задача. Там, дзе дэмакратычны працэс сам па сабе забяспечвае празрыстасць і адпаведна праўдзівасць вынікаў выбараў.
Тым не менш перад беларускім МЗС ставіцца такая даволі рэдкая задача забяспечыць гэтае прызнанне. У гэты раз мы ведаем, што ў мінулыя гады мінулыя кампаніі гэта рабілася з рознай ступенню паспяховасці, а часцей за ўсё мы чулі крытыку. З 94 года ніводныя выбары, ніводзін рэферэндум у Беларусі не праводзіўся дэмакратычна. Вынікі яны заўсёды былі раскрытыкаваныя замежнымі краінамі, маю на ўвазе краінамі дэмакратычнымі ці міжнароднымі арганізацыямі, якія назіралі за выбарамі. Не было ніводных выбараў ці рэферэндумаў, якія заставаліся без крытыкі, такой даволі жорсткай крытыкі. У гэтым годзе ўжо не стаіць задача прызнання выбараў, таму што фактычна гэтая задача ўжо праваленая. І краіны рэзка заявілі пра непрызнанне, непрымальнасць тых дзеянняў, як той рэакцыі як дзяржавы на мірны пратэст беларусаў супраць фальсіфікацыі. Гэта выйшла ўжо па-за межы нармальнасці і па-за межы кантролю Міністэрства замежных спраў ці нават беларускіх уладаў, каб зрабіць выгляд, што гэты працэс збольшага дэмакратычны. На вялікі жаль, гэты працэс быў недэмакратычны, гэта было вельмі відавочна для ўсіх, для мільёнаў беларусаў, самых тых беларусаў, якія былі заўсёды заставаліся апалітычнымі. Вось тыя прыклады, тыя людзі, якія адыходзяць з Міністэрства замежных справаў, гэта прафесіяналы, гэта людзі, гонар якіх не вытрымаў хлусні і ў якой, якая проста пералілася зараз праз, хіба што гэта ўжо былі апошняя кропля. Вось што гэта азначае для дыпламатычнай службы? Яна застаецца без прафесіяналаў, там застаюцца людзі толькі верныя сістэме. Вось як вы гэта пракаментуеце? Тое, што адышоў гаспадар Бушыла, напрыклад, так, ёсць заява амбасадара Славаччыны, таксама заява амбасадара Гішпаніі. Гэта вельмі важнае пытанне. Дзякуй, што вы яго закранулі, таму што пабудаваць дыпламатычную службу нацыянальную займае вельмі шмат часу. Гэта вельмі сур'ёзны адбор людзей, якія прыходзяць у МЗС, гэта пастаяннае навучанне, гэта высокі ўзровень навыкаў, гэта разуменне кантэксту нацыянальнага і міжнароднага. Міністэрства замежных спраў гэта такое канцэнтраванае месца, дзе вельмі шмат інтэлектуальнай энергіі, вельмі шмат інтэлектуальнай сілы. І выбудаваць такую сістэму, выбудаваць гэты калектыў вельмі складана, займае дзесяцігоддзі. І калі мы бачым, што дыпламаты сыходзяць з дыпламатычнай службы, то, безумоўна, гэта пакідае такія сур'ёзныя прабелы у функцыянале Міністэрства замежных спраў. І мы можам сыходзіць з таго, што упэўнена можам сыходзіць з таго, што сыходзяць лепшыя, сыходзяць тыя людзі, якія заўзеюць за сваю краіну, якія дбаюць пра сваю краіну, для якіх дзяржаўны інтарэс насамрэч цэнтральны у сваёй справе. Потому што тыя людзі, якія кіруюцца сваімі асабістымі нейкімі меркаваннямі, што гэта прэстыжная праца, ці хутка я магу паехаць у замежную камандзіроўку, магчыма, такія людзі не заўсёды пойдуць на такое. Для іх такія меркаванні будуць цэнтральнымі. Як гэта даб'ецца на маіх асабістых інтарэсах. Таму людзі, якія сыходзяць, бадай, што это тыя людзі, якія з'яўляюцца цветам МЗС. І безумоўна, хацелася б, каб все ж такі гэтыя людзі знайшлі сваё месца ў дыпламатычнай службе, таму што для Беларусі вельмі важна, каб гэтыя людзі працавалі на карысць нацыянальных інтарэсаў. Я вельмі спадзяюся, што прыйдзе час, калі яны змогуць знайсці сваё месца ў дыпламатычнай службе, калі яны гэтага захочуць. Якія наступствы для беларускага Міністэрства замежных спраў і дыпламатычнай службы будзе мець тое, што зараз амаль усе краіны, за рэдкімі выключэннямі, не прызнаюць вынікаў выбараў, а Александра Лукашэнку прызналі персонай нон-грата ў Еўразвязе? Безумоўна, што гэта будзе вельмі цяжкім ударам для знешняй палітыкі Беларусі. Тыя намаганні, якія рабіліся на працягу апошніх 5 гадоў для нармалізацыі адносінаў з Еўрапейскім звязам, са Злучанымі Штатамі, такі унясенне
балансу ў знешнюю палітыку, якая да гэтага часу была разбалансаваная і больш такая хілілася на ўсход ці на краіны, скажем, там некай знешняй дугі. Вельмі важна было нармалізаваць адносіны з нашымі суседзямі, з еўрапейскім звязам. І сапраўды была зроблена значная праца і дасягнуты неблагія вынікі. Можна сказаць, што ўсе гэтыя дасягненні на сённяшні дзень перакрэсленыя. І як бы не развівалася сітуацыя, гэтую справу трэба будзе рабіць наноў. Застанецца Лукашенко ва ўладзе, ці прыйдзе новая ўлада, дэмакратычная ўлада, гэта будзе сур'ёзны аб'ём працы для беларускай дыпламатыі. Калі ж застанецца Лукашенко, па гэтым сцэнарыі, безумоўна, што беларускую знешнюю палітыку чакае значная дэградацыя. І гэта можа прывесці да сур'ёзных стратаў для беларускіх нацыянальных інтарэсаў, для беларускай знешняй палітыкі. І ў тым ліку гэта, безумоўна, будзе адбівацца і на той маральнай атмасферы, якая будзе панаваць у Міністэрстве замежных спраў. Таму што калі ты працуеш не на канструктыў, а працуеш на тое, каб тлумачыць увесь час, што адбываецца ў Беларусі, чаму гэтыя правы парушаюцца, чаму дэмакратычныя свабоды не выконваюцца, гэта вельмі няўдзячная праца. Яна вельмі хутка выматвае. І дыпламатам вельмі цяжка весці такую працу, асабліва калі яны вераць добрыя каштоўнасці, у высокія каштоўнасці і правоў чалавека, і дэмакраты, і свабод, і кіруюцца нацыянальнымі інтарэсамі у сваім разуменні, але тым не менш тыя заданні, якія ім прыходзяць, тыя арыенціроўкі, інструкцыі, якія прыходзяць з цэнтральнага апарату ці з адміністрацыі прэзідэнта, яны вельмі часам не пакідаюць шмат месца для дыялогу. Гэта могуць быць вядомыя нам паказванні пра падвойныя стандарты, пра тое, што Беларусь неяк успрымаецца не так, як нам хацелася б. Хаця, насамрэч, крытыка на адрас беларускіх уладаў на сённяшні дзень, конечно, вельмі абгрунтаваная. Дык вось, калі застанецца Лукашенко ва ўладзе, то гэта можа прывесці да таго, што нацыянальныя інтарэсы знешнія Беларусі вельмі моцна пацерпяць. І знешняя палітыка будзе дэградаваць. А што будзе ў выпадку, калі прэзідэнцкае крэсла зойме ўжо афіцыйна Святлана Ціхановская? Ці тыя людзі, якія зараз працуюць у Міністэрстве замежных справаў, змогуць застацца на месцах, на вашу думку, і ці змогуць яны адпаведна выконваць сваю працу, каб служыць новай Беларусі, калі можна так сказаць? Я, конечно, не могу казаць ад імя Светланы Ціхановскай, але думаю, што рацыянальна было б пакінуць значную частку калектыву на сваіх працоўных месцах, каб людзі працягвалі выконваць сваю працу. Гэта ўсё спецыялісты у сваіх пытаннях, яны добра валодаюць сваёй справай, і замяніць іх вельмі хутка, вельмі складана. Тым больш, калі людзі падзяляюць каштоўнасці і падзяляюць некую новую візію для будучага Беларусі. Разам з тым, я думаю, што Святлана Ціхановская яе прыярытэты будуць не значна мяняць ці фарміраваць новую знешнюю палітыку Беларусі. Яе задача, наколькі мы ведаем, падрыхтаваць новыя выбары. І пасля ўжо, калі народ Беларусі выбере новага прэзідэнта, той чалавек будзе фарміраваць новую знешнюю палітыку і, адпаведна, можа вносіць нейкія карэктывы у той, як выглядае МЗС, якія людзі яго напаўняюць, якія людзі ім кіруюць. Шановне гаспадарства, мы адчулі каментараў Валера Кавалеўскага наконт таго, што зараз адбываецца ў беларускім міністэрстве замежных справаў, а я заклікаю вас ствараць наш эфір ранішні разам. Пішыце нам смс-паведамленні, якія я з задавальненнем буду зачытваць, перадаваць рэдактарам. Так вы можаце ўплываць рэальна на тое, што мы паказваем у эфіры, а таму дазволю вам зачытаць некалькі вашых паведамленняў. Напрыклад, сёння насекомая назвала рабочых гаспадарамі заводаў. Калі ласка, папрасіце эканамістаў ды юрыстаў пракаментаваць, наколькі рэальны і законны пераход прадпрыемстваў пад кантроль іхных калектываў. Без замены прыкормленай сістэмы любых узроўняў будзе надта цяжка штосьці змяніць. Андрэй Барткевіч піша так. Учора ў Гродна, як у іншых гарадах Беларусі, на вуліцу горада выйшла небывалая колькасць людзей у знак нязгоды і супраць гвалту над мірнымі людзьмі. У горадзе я не пабачыў ніводнага супрацоўніка міліцыі.
не перакрываліся вуліцы, не было турнікетаў, все было мірна і спакойна. Мы, беларусы, культурныя людзі. Мы супраць беспарадкаў, мы супраць гвалту і супраць фальсіфікацыі. Мы патрабуем справядлівасці. Пішыце нам больш, я буду звяртацца да вашых паведамленняў. А тым часам мы ведаем і разумеем тое, што поспех пратэстах у пэўнай меры залежыць ад таго, ці атрымаецца вялікім прадпрыемствам працягваць забастоўкі, працягваць гэты рух, які пачаўся. А таму прапаную вам зараз паглядзець, што учора адбывалася перад прахадной МТЗ, дзе АМАП разганяў пратэстоўцаў і людзей, якія прыйшлі іх падтрымаць. Мас. Почти запугивание в том плане, которые выходят к проходной люди, сказали, ну, будете депримированы на 100%, если уйдете за проходную, мы вас увольняем. Ну и вот и пошло прессинг по цехам, людей пугают увольнениями, и люди уже начинают быть в таком смятении, какую сторону выбрать, эту или лукашенковскую, как можно сказать. К диалогу не готово ни руководство, которое здесь в заводе управления, где находится генеральный, и даже по цехам, потому что все боятся, что когда кормушка упадет отсюда, посыпятся воробьи и все эти по цехам, потому что все здесь, большинство людей назначенцы. Потому что тут такое творится на заводе, что просто страх что-то кому-то рассказать. Вот. Ну и люди тоже в смятении боятся. Все им говорят, что есть фонды поддержки. Но люди говорят, а где какие действия? Кто там получил деньги? Кто уже там получил помощь? Мы, простые обычные граждане Республики Беларусь, пришли сюда поддержать работников завода, чтобы они понимали, что солидарность и что сейчас все, что происходит в стране, очень важно для каждого гражданина своей республики. Мы бачылі, як учора грамадзяне і жыхары Менску прыйшлі падтрымаць тых людзей, якія працуюць на менскім аўтамабільным заводзе з плакатамі «Вы нашыя героі», што без вас не атрымаецца, якія падкрэслівалі салідарнасць сваю і разуменне важнасці тых працэсаў, якія зараз адбываюцца ў нашым грамадстве. А я маю з вами на сувязі з намі Еўгена Бахвалова, гэта працаўнік МАЗа, а таксама прадстаўнік стачкаму гэтага прадпрыемства. Доброй раницы, Евген. Доброй раницы. Что зараз? Так? Хочу сказать вам спасибо за вашу работу, передать благодарность от всех своих родственников, знакомых, друзей за ваш неоценимый труд во время как протестов, протестных акций и вообще за все время, что вы существуете. Просто вам благодарность хочу передать. Спасибо. Дякую вялікі, Евгена. Мы хочам выразіць нашу падзяку вашай мужнасцю, вашай трываласцю. Я вас хочу запытаць, як зараз выглядае сітуацыя на МАЗе, што кажуць людзі і што плануеце рабіць далей? Ну, собирается сейчас актив, боевой дух достаточно высок, с каждым днем он растет, люди выходят с проходных после работы и видят, какая поддержка собирается, какое количество людей, и у всех, повышается боевой дух. Кто не решался в понедельник участвовать в стачком и так далее, тот уже решается во вторник. Людей становится все больше и больше. Мы сейчас работаем над созданием стачкома с юристами, работаем с общественностью, собираем актив. Думаю, все будет хорошо, и в этой неделе мы уже создадим нормальный крепкий стачком, лидерами от каждого цеха, и уже у нас будет связь нормально, друг с другом. Сможем собираться, как-то организовываться и так далее. Ці кіраўніцтва прадпрыемства цісне на вас, так як ціснуць, напрыклад, на працаўнікоў МЗКЦ, так, дзе рэальна людзей прымушаюць падпісваць паперы, дзе слоўна іх запужваюць. Вось як выглядае у вас зараз адносіны з кіраўніцтвам? Конечно, так и есть. Как везде, так и у нас. Нас тоже и запугивают, и пугают увольнениями. Особенно, подходят идеологи к одному человеку, стоит толпа людей, допустим, на курилке рабочих. Они подходят к одному человеку, зовут за угол, поговорить, пугают по одному. Такая у них практика наблюдается.
Ну, пугают людей. Ну, те, кто уже в активе, те, кто уже с очком, а кто ходит и подписывается, тех уже не напугать. Мы просто им говорим, вы с ними не разговаривайте даже, вы отправляете к лидерам с очкомов, чтобы они разговаривали, ну, чтобы они не смогли вас запугать. И все, просто посылайте их куда подальше. Даже не говорите с ними. Вот пока что вот работает, актив собирается. Но еще и через проходную не пропускают, подбирают там пропуска. Вчера вообще там провокация была со стороны охраны, парня чуть, ну там начали руки ему заламывать, толкать его, ну и так далее. Там чуть все драка не разрешилась, но вовремя мы всех, ну, оттеснили, разрешили этот конфликт. Потому что наглость, ну, со стороны охраны очень большая, они специально вот, ну, пугают людей, чтобы не выходили. Мы хотели просто выйти, ну, собралось человек 150 за проходной со стороны завода, хотели выйти к людям и сказать спасибо, на 5 минут выйти и зайти обратно. Даже это не дают сделать. А ці у вас на прадпрыемстве былі таксама выпадкі, калі зачынялі працоўных у цехах? Ну, такое было только когда приезжал президент. Зачиняли в цехах, ну, чтобы, ну, для его личной безопасности. Закрывали всех в других цехах, там, ну, по мастерским и так далее. А сейчас такого, ну, вроде как я не слышал, чтобы закрывали людей. Такого у нас, наверное, нет. Спадарую Яўген, ці працаўнікі вашага прадпрыемства ведаюць пра тое, што ёсць месцы, дзе ім акажуць дапамогу, ёсць месцы, фонды, якія могуць дапамагчы грашыма, ёсць людзі, якія могуць дапамагчы нават пашукаць іншую працу, ці яны разумеюць, што вось гэтая салідарнасць насамрэч вельмі вялікая? Ну, насчет ведают, да, ну, все знают, что существует сейчас поддержка, что людей много, что поддержат, но просто, ну, как бы знают, что существует поддержка, но не верят, что в ответственный момент, ну, когда надо будет, что помогут им. Вот такой уверенности у многих нету. Но насчет того, что созданы фонды и так далее, все знают. То есть это мы донесли, это мы смогли донести до людей. Зразумела. Што вы сёння плануеце рабіць? Якія самыя бліжэйшыя у вас планы? Ну, ехать на работу, дальше вот собирать актив. Вчера мы с юристами договаривались, ну, консультировались. Человек, который ответственен за юридическую помощь, он приедет, он скопирует все документы, все по полочкам разложит. И будем собирать дальше подписи, создавать дальше с очком. Если соберется достаточное количество людей сегодня, то уже будем звонить генеральному директору, вызывать его на диалог и так далее. Дзякуй вам вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў працаўнік МАЗу і прадстаўнік стачкам у гэтага прадпрыемства спадар Яўген Бахвалаў, з якім мы паразмаўлялі пра тое, што зараз адбываецца на прадпрыемстве. І як бачым, на ўсіх буйнейшых прадпрыемствах сітуацыя, ну, в прынцыпе, вельмі падобная. Працаўнікі хочуць правесці страйк, улады пачалі іх запужваць, то бок крышку змянілі тактыку, але пакуль, прынамсі, працаўнікі ўсё ж такі ўсцяж спрабуюцца дамагчыся магчымасці пратэставаць законна. А я дазволю вам зачытаць яшчэ некалькі паведамленняў, якія пасля таго, як я пачала вам казаць, каб вы пісалі смс, адразу пачалі да нас з'яўляцца. Трымайце ў курсе па Навальнаму, ён у рэанімацыі, пішаце вы. Яшчэ адно паведамленне. Атручаны Навальны. Мы зараз гэта спраўдзім, мы, напэўна, пададзім болей інфармацыю пра тое, што адбываецца зараз у Маскве. Вось, таксама пішаце нам з Кішынёва. Дарагія сябры, сёстры беларусы. Мы глядзім Белсат онлайн, усё разумеем, калі атрымоўваюцца нейкія незразумелыя слова, то шукаем пераклад у Гугле. І шчаслівы чуць вашу мову і памаленьку вучыць яе. Падтрымліваем вас, вы сапраўдныя героі, жыве Беларусь. Так пішуць нашыя гледачы з Кішынёва, за што дзякуй вялікі, вельмі
прыемна тое, што наша мова гучыць ужо не толькі ў Беларусі, але дзякуючы нашаму тэлеканалу і таксама ў іншых краінах, і што вы можаце дакрануцца да нашай беларускай культуры і да нашай беларускай мовы. Учора на плошчы Незалежнасці людзі пратэставалі, сабраліся так, як заўсёды, увечары, каб выказаць сваю салідарнасць з палітзняволенымі, каб зноў патрабаваць, каб іх выпусцілі і патрабаваць перадусім новых сумленных выбараў і сыходу Александра Лукашэнкі. І вось паводле гэтага было таксама паведамленне, каб беларусы казалі, што Лукашенко не сыходзь, а тое, што ты звольнены, маўляў, гэтае слова мае большую псіхалагічную моц. Калі вам так спадабаецца, канешне, можаце ўжываць такія словы на мітынгах, на сустрэчах і на пратэстах. А я прапаную нам перанесціся ў Менск і паглядзець, як учора пратэставалі менчукі на галоўнай плошчы нашай краіны. Все за одним стоим. Мы хотим свободы, мы хотим отставки сегодняшней власти. Мы не согласны с выборами. И мы хотим это обозначить и показать свою позицию. И мы будем это делать, пока есть возможность у нас такая, пока эта власть не уйдет, мы будем этого добиваться. Причастна к тому, что происходило в начале прошлой недели. Речь идет о насилии, об избивании людей, об убийствах, о которых мы еще не все знаем. Что будет, я не знаю, честно. Я боюсь. Как девушка, как женщина, я боюсь, конечно. Но, наверное, есть что-то такое внутри, что заставляет, даже если ты боишься, выходить в любом случае, потому что это будущее. И если в будущем будет происходить еще больше какие-то такие ужасные вещи в нашей стране, это еще более страшно. Мы бачым, як беларусы вельмі мірна пратэстуюць супраць гвалту з плакатамі, без агрэсіі, збіраюцца проста, каб выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. І нягледзячы на тое, што пэўныя медыа і таксама ўлады накручваюць вось гэтую спіраль гвалту, але мы бачым тое, што людзі не рэагуюць, паводзяць сябе вельмі спакойна. А ўчора на плошчы Незалежнасці прыехала таксама Марыя Калеснікава, каб паразмаўляць з пратэстоўцамі. Гэта прадстаўніца Каардынацыйнай рады, адна з 3 прадстаўніцаў аб'яднанага штабу, так, які быў яшчэ да выбараў. Цяпер ужо сябра Каардынацыйнай рады, і таму я прапаную вас паслухаць тое, што яна сказала учора на плошчы Незалежнасці.
пришла вас поддержать и сказать вам большое спасибо за то, что вы не сдаетесь, за то, что вы продолжаете показывать свое несогласие с тем, что творит власть. Спасибо вам! Вы невероятные! Только вперед, только вместе, не сдаемся, вместе победим! Спадарыня Марыя стараецца як бы падтрымліваць пратэсны дух у беларусах, заклікаць іх не спыняцца і натхняць іх на тое, каб ўсё ж такі не апускаць рукі, што вельмі важна ў гэты момант, у гэты гістарычны момант, які зараз адбываецца ў нашай краіне, але пратэстуюць не толькі ў сталіцы, таксама і меншыя гарады выказваюць сваё незадаволенне тым, што адбываецца ў краіне. Таму я прапаную вам перанесціся ў глыбокае, дзе таксама адбыліся мітынгі пратэсту супраць Александра Лукашэнкі, а таксама гвалту праваахоўнікаў. Людей обманываете и обдуриваете. И только развел это чиновников своих. Им подавал зарплаты, а людей обокрал. Усё життя за даром. Я лично усё життя почти за даром працевал. И говорил правду ему в очи, зато и терпел. Да. А наши белорусы уже не выдержали и вышли на митинги. И уже их ни в яким разе не остановишь. Ни силой, ни его насилия. Конечно, жаль, что трохи маловато нас собралось, и хотелось, как тут была такая колонна, як была у воскресенья, и такая масса народу, как все подтрымливали то, что почалось у Беларуси. Мы, конечно ж, разумеем, што кожны дзень хадзіць на пратэсты вельмі складана, але ведаю, што ёсць такія людзі, якія не прапускаюць аніводнага. А учора ў Менску пратэставалі, не ў Менску, а учора ў Віцебску пратэставалі настаўнікі. Настаўнікі гэта тыя людзі, якія апошнім часам вельмі часта вінавацілі ў тым, што, маўляў, яны былі датычныя да фальсіфікацыяў. Канешне ж, гэта не ўсе настаўнікі, таму ў Віцебску яны выйшлі, каб паказаць свою грамадзянскую пазіцыю, а мы іх запыталі, з якой мэтай яны там сабраліся і што яны хацелі паказаць. Этот митинг – протест тому, что происходит у нас в стране, какое беззаконие творит наша власть. Вот. А еще идет в СМИ такая информация, что учителя, прям все такие, они за действующую власть и поддерживают все нашего якобы президента. Так вот, мы вышли, чтобы развеять этот миф, что учителя также с народом. Мы поддерживаем всех бастующих в стране и требуем проведения честных выборов, чтобы власть нашу услышала и приняла наконец-то какие-то меры. Протестую против жестокости. Мне очень страшно. Еще особенно как маме, мне очень страшно, что происходит вообще с людьми. Бьют, убивают, и мне не верится, что это происходит в моей стране. Просто первые дни казалось, что когда я просыпаюсь, что это сон, хотелось в это верить. Ну а сейчас просто оказывается день за днем, что это реальность. Я просто даже не могла себе представить, что у нас когда-то такое будет. Это настоящая война. Я не могу просто сидеть дома и смотреть на это. Меня просто на части разрывает от боли. Я не могу заниматься обычными домашними делами. Просто хочется все время плакать. Вышло 12 числа. Мы встали в цепь солидарности женскую. Мирная акция была. Нас приняла РОВД. И,
Судили нас по статье за участие в несанкционированном массовом мероприятии. Суд был 18-го, но его перенесли, потому что было недостаточно сведений каких-то. 25-го будет еще раз. Я не признаю действующую власть и не хочу учить детей, воспитывать их чему-то, какое нравственное воспитание, какое патриотическое, национальное мы можем дать нашим детям при действующей власти. Никакого. Я за честность, я за правду, я за справедливость. И находясь здесь, я таким образом показываю свою позицию, что я против насилия, что я против тех действий, которые предпринимает нынешняя власть. Мне хочется свободы, мне хочется жить в свободной стране, учить детей быть справедливыми, честными и настоящими белорусами. Нас мало, да, но мы есть. Я познакомилась уже с некоторыми людьми, которых раньше не знала. И на самом деле приятно видеть, что рядом с тобой плечо в плечо стоит тоже человек, который тоже где-то боится, который не знает, чем это все кончится, но стоит здесь и выражает свою позицию. Это здорово. Нас давно отучили выражать свои мысли, к сожалению. И просто надоело вот постоянно ходить с дрожащими ногами. Я сама вот, например, в комиссии не была, да, я не знаю, не могу, я не свидетель, как там что было, понятно. Но мне просто, можно сказать, повезло, там Бог миловал или что. И я очень понимаю коллег, которые там были и которые поступали не всегда по своей совести. Я уверяю вас, что все они, в 90% случаев точно, очень, подавленные, очень, на душе у них плохо, но это обвинять надо не их, а эту систему. Я вот не горжусь тем, вот как некоторые, меня там не было. Да, нас, кого-то там не было, кто-то там был, но я бы не хотела оказаться на их месте, когда на тебя давят. Мы призываем людей не нарушать законодательство Республики Беларусь. За то, что они избивали людей, просто прохожих. Я иду домой. У меня ребенок 13 лет с тренировки возвращался. Как? И вы говорите, ведите себя в рамках законодательства. Все ж, никто ж ни с лопатами, ни с вилами, ни с камнями. Просто люди отдыхали. У меня приятеля на Черняховке шел пешком. Пешком шел домой, возвращался с приятелем. Остановилась машина, закинули и увезли на 15 суток дали. 5 отсидел, выпустили, и все нормально. Надо писать в суды. Это бесполезно. Не в нашем государстве. Не в нашем государстве. Я знаю. Судья приехал, парень мне говорит, судья приехал, я начал ему доказывать свою невиновность. Он говорит, я вам не верю, я верю протоколу. Тым часам заснавальнік фонду па барацьбе з карупцыяй Алексей Навальны быў отручаны. У Твиттере з'явилось поведомление Киры Ярмыш. Сегодня утром Навальный возвращался в Москву из Томска. В полете ему стало плохо, самолет экстренно сел в Омске. У Алексея токсическое отравление. Сейчас мы на скорой едем в больницу. И вядома на гэтую хвіліну, што яшчэ зараз Алексей знаходзіцца не мае прытомнасці, яго падлучылі да апарату штучнай вентыляцыі лёгкіх, і лекары працуюць над тым, каб неяк дапамагчы ўратаваць ягонае жыццё. Мы будзем сачыць за тым, што адбываецца зараз у Омску, у шпіталі, дзе знаходзіцца Алексей Навальны. Тым часам мы вяртаемся да Беларусі. Павел Латушка, які стаў адзін з фронтменаў каардынацыйнай рады, у сваім інтэрв'ю BBC распавёў, што яму настойліва заклікаюць, каб ён пакінуў тэрыторыю Рэспублікі Беларусь, на што ён кажа, што ён не робіць нічога супрацьзаконнага і антыканстытуцыйнага. Тым часам ягоны дом аблілі фарбай, і мы зараз гатовы паказаць вам фотаздымкі з таго, што там адбылося. Закідалі ягоны дом, якая выглядае кроў. Намалявалі таксама чырвона-белыя сцягі. Былы дыпламат і былы дырэктар Купалаўскага тэатру кажа таксама пра тое, што яму за дзень паступае неверагодная колькасць смс-аў і тэлефонных званкоў, каб ён з'ехаў з Беларусі ў Расійскую Федэрацыю, на што пакуль ён не пагаджаецца, але мы бачым, што ціск уладаў пачаўся і на яго.
Таксама будзем сачыць за тым, што адбываецца з Паўлам Латушкам, які зараз адзін з твараў пераменаў на Беларусі, адзін з лідараў каардынацыйнай рады, які знаходзіцца ў прэзідыуме. І мы ведаем, што пасля таго, як яго звольнілі з пасады дырэктара Купалаўскага тэатру, яго вельмі падтрымаў увесь калектыў, а таксама людзі культуры запісалі шмат зваротаў, слова выказвалі, станавіліся каля тэатру ў знак падтрымкі, а ўчора Купалаўскі тэатр прыйшлі з обшукам, і мы мяркуем, што, магчыма, шукалі нейкія матэрыялы, каб знайсці абвінавачванне ў бок Паўла Латушкі. Тым часам мы пераносімся на Акрэсціна. Там знаходзіцца наша карэспандэнтка Марыя Грыц. Марыя, добрый день. Ці колькасць людзей пад Акрэсціна зменшылася? Так, учора волонтери стискали свой лагерь, і зараз тут засталося літаральна 3 намёты, працуе кухня, можна падысці, атрымаць псіхалагічную і юрыдычную дапамогу, але координаторка лагеря мне сказала, што справа не ў тым, што на іх ціснулі і альбо там нейкія пагрозы былі. Рэч у тым, што зараз няма неабходнасці. За ўчорашні дзень выйшла з Акрэсціна толькі 2 чалавека, ноччу мужчына, і днём адпусцілі яго жонку. І зараз не шмат людзей вяртаецца за рэчамі, не шмат людзей, якія былі ў ізалятары, вяртаюцца за рэчамі, таму валанторам проста няма з кім працаваць. Людзі, якія аказваюць дапамогу, медыкі, юрысты і іншыя спецыялісты, яны будуць прыязджаць сюды раніцай і пасмена дзяжурыць да вечара. Ці ёсць інфармацыя, колькі людзей зараз яшчэ засталося ў Акрэсціна, тых, якія былі затрыманы падчас разгону мірных пратэстаў? На жаль, дакладных лічбаў няма, таму сказаць, колькі засталося людзей ў Акрэсціна, таксама складана. Але мы бачым, што ўсё ж такі праца пад Акрэсціна не спыняецца. Ці ты, можа, адчула пэўную стому валанцёраў ад гэтай працы, ці ўсё ж такі гэтай энергіі яшчэ хапае? Сёння раніцай людзі, якія засталіся яшчэ валанторыць, даволі бадзёрыя. Яны іх падтрымліваюць і былыя валанторы, і проста прыходзяць людзі, выказваюць сваю падтрымку, прыносяць штосьці, чым могуць дапамагчы ў лагер. Таму тут такая атмасфера адзінства, братэрства, сястрынства. Яны трымаюцца пакуль бадзёра. Вельмі добра, мы будзем спадзявацца на тое, што ўсе тыя людзі, колькасць якіх мы не ведаем, будуць хутка выпушчаны таксама з Акрэсціна, як выпусцілі ў некаторых гарадах, напрыклад, у Берасці. Ці маеш, можа, нейкія інфармацыі пра тым, што адбываецца ў Жодзіна, бо ведаем, што туды этапавалі галоўных фігурантаў палітычных, так, галоўных палітзняволеных. Гэта Сергея Ціханаўскага, а таксама Паўла Северынца. Больше часу я баўлю каля Акрэсціна, і пра Жодзіна мне складана штосьці казаць. Зразумела. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з пад Акрэсціна была Марыя Грыц, дзе, нягледзячы на тое, што поток людзей зменшыўся, ўсё ж такі ўсцяж застаюцца валанцёры, якія дапамагаюць людзям, тым, якія выходзяць з гэтай установы, вярнуцца ў рэчаіснасць, вярнуцца ў рэальнасць, але гэта не заўсёды лёгка. Тое, што яны там перажылі, тое, што яны перажылі падчас пратэстаў, затрыманняў, а таксама утрыманняў Акрэсціным, вельмі цяжка акрэсліць звычайнымі словамі. Шмат хто з вас і з маіх калегаў кажа, што нават цяжка спаць, калі чытаеш гэтыя сведчанні, але тым не менш важна іх фіксаваць, важна іх паказваць. І таму акурат зараз мы пакажам вам размову з адным з пацярпелых. Першы раз мяне затрымалі 10 августа. Это на наступны дзень пасля выбараў. Я выйшаў на праспект на Грушаўке. Я пачуў, што людзі скандуюць «Уходи». Мне было цікава, я выйшаў. Я на эту акцию не збіраўся ідти, але пошел. Это драйв, это когда там кажут по телеканалам нашим государственным, что там отморозки, наркоманы, але я там никого не бачу. Ни отморозков, ни наркоманов. Там люди шчырыя, яркие,
с гитарами, со скрипками шли, пели песни. Ну, дошли мы до администрации Московского района. Под мостом на Богушевича там уже стояла степка ОМОНа. Мы разумели, что нам туды уже не пройти, и мы вирішили обойти, пойти по вот эту новую развязку, якую построили. Яким там Дорошевич или як называется. Ну, але прошли мы 15 метров, и останавливается белый МАЗ. И я туль як муха и выбегаю умануть. Я пробег, может, 2 метра. Сзади мне по голове ударили, по ногам сбили. Ну, положили на асфальт. Вось, и потянули за ноги к автозаку, але мне повезло. Хлопец подскочил и омануть ударил под сраку. За им побегли, а там остановка и тумба, афиша была. Я за яе просто зашел и сховался там. Вот таким чином я пришел домой. Ну, через неделю, коли ўсё позаживало, я так само не собирался пойти, але... Ну, хотелось в душе пойти, конечно. Ну, пошел. На этот раз мне так не пошанцевало. Меня сострели у дворе возле магазина «Кубилец» на проспекте Дзержинского. И там было страшно. Лупили по голове, по рукам, по ногам. Я весь у крови был, и мне вызвали скорую. Меня завезли в больницу на Кижеватова, как она там называется, больница скорой помощи. Вот. Ну, там к оппозиционерам тоже отношение свое. Если врачи еще понимают, солидарны, младший медперсонал, медсестры и санитарки, они мне сказали, мы еще тебе добавим, чтобы ты больше никуда не ходил. Смутно помню, но помню, что я сказал, что я проголосовал за Тихановского. Он сказал, что я тебе помогать не буду. Врач. Но я не знаю ни имени, ни фамилии. Но мне сказали, что если хочешь, мы тебе добавим. Не оказали помощь абсолютно. Мне не дали ни одной таблетки, мне не сделали ни одного укола. Я просто вам показываю. Если вы видите мои руки, то бишь даже мне перевязку не сделали, там не обработали ничем. Ну, для них это вот мы такой расходный материал, который приезжает. Ну, может, у них свое отношение, я ж не знаю, может, они там думают, что я там бомж какой-то приехал. Когда я говорил, мне сказали, закрой рот. И больше об этом никому ничего не говори. У меня не было денег даже домой. Даже на на жетон, на талон. И вот я стоял, наверное, около 1,5 часа. Вот. Но нашелся человек, который остановился и подвез меня прямо домой. Его зовут Андрей, я хочу сказать большое спасибо ему. Сегодня целый день я боялся, что мне в дверь позвонят. Я боюсь репрессий не только ко мне, а к моим родителям, родным и близким. Это страшно. А еще больше всего боюсь, что люди день-два побастуют, и все это прекратится, и потом нас начнут по одному, по два вылавливать. Потом карательные оргии. Это как в Северной Корее, наверное. У нас уже все так, как в Северной Корее, практически. Еще только пока лебеды не едим. Мы единая нация, нам не надо ничего бояться, и нам надо идти до последнего. Это мой призыв ко всем белорусам. Если вы меня оставите, ребята, в таком же положении останутся люди, как и я. Нас будут преследовать, будем страдать мы, наши родители, родные и близкие. Поэтому останавливаться не надо, и надо идти до конца. Шановне гаспадарства, сведчанні пацярпелых людзей яшчэ раз падкрэсліваюць, якая важная салідарнасць, якая важная падтрымка для іх.
Пасля ўсяго таго, што яны прайшлі, тых катаванняў, жорсткіх збіццяў, гвалтаванняў, таму, калі ласка, будьце да іх ласкавыя, не забывайцеся пра гэтыя асобы і будзьмо салідарныя, бо мусім трымацца разам, інакш шансаў на змену ў краіне ў нас не будзе. І вось як можа выглядаць салідарнасць, паказвае наш наступны відэаматэрыял, дзе былы міліцыянт дзякуе Беларускаму фонду салідарнасці. Ён цвердзіць, што яму дапамаглі знайсці новую працу і заклікае іншых людзей паўтарыць ягоны шлях. Фонд «Байсол» дапамагае тым, хто згубіў працу альбо стаў ахвярай іншага пераследу з-за удзелу ў акцыях пратэсту. У яго таксама могуць звярнуцца сілавікі, дзяржслужбоўцы, якія хочуць пакінуць свае пасады ў знак пратэсту супраць гвалту ў Беларусі. Давайте паслухаем ягоныя словы. Ребят, привет. Спасибо, хотел вам сказать огромное еще раз за слова поддержки, которые вы мне пишете до сих пор. Извините, что я кому-то не могу ответить чисто физически, потому что вас действительно очень-очень огромное количество. Я искренне вас всех благодарю. Сейчас эта поддержка, как никогда мне нужна. У меня все замечательно. Ребята из фонда «Байсол» помогли мне с поиском уже работы. Я уже имею новую работу. Сейчас еще дополнительно прохожу обучение для новой для себя специальности, которую я абсолютно в корне поменял. Поэтому ребятам огромное спасибо выражаю. Вместе мы, правда, огромная сила, и мы точно непременно победим. Поэтому, ребят, те, кто сомневается, те, кто остался один на один со своими проблемами, не стесняйтесь, пишите, звоните, я буду рад вам всем помочь. Спасибо большое. Тым часам людзей, якія пакідаюць дзяржаўныя пасады, сыходзяць на знак пратэсту з дзяржаўнай службы, усё болей. Да іх далучыўся і Алексей Пяткевіч, які быў лекарам прэзідэнцкай лечкамісіі. Ён звольніўся са сваёй працы, хацеў выказаць свой пратэст супраць таго, што адбываецца ў нашай краіны, і з ім паразмаўляў мой калега Віталь Бабін. Я так разумею, што менавіта падзеі пасля выбараў сталі прычынай вашага звальнення, але калі канкрэтна вы прынялі гэтае рашэнне? Конкретно было именно 14 августа после репортажа возле Окрестина пострадавшие давали интервью и рассказывали о том, что там происходит, как их били. Я не думаю, что они врали, потому что они показывали телесные повреждения характерные. Што вас больш за ўсё як грамадзяніна і як доктара ўразіла у гэтых сведчаннях? Тяжесть повреждений. Множественные повреждения. Люди просто синие, они показывали ноги, спину. Синие, промежность, конечно, не показывали, но я им верю, это очень больно. Это очень больно. Переломы, травмы, что подтверждают коллеги из больниц, где им помощь оказывали. Я как хирург, я просто знаю, что это такое, и это очень больно. Калі-небудзь раней у вас узнікалі думкі звольніцца з гэтай лечкамісіі? Вы знаете, это довольно хорошее место для специалиста. Оборудование, возможности научного роста, возможности для продвижения наших технологий не только по республике, на международном уровне. К нам же ведь приезжают со всего мира и лечатся люди. Мы уважаемые, поэтому нет, наверное, не помню повода, что мне хотелось уволиться. Што далей? Ведаю, што вы разам са сваёй сям'ёй жывеце на службовай кватэры. Вам давядзецца пакінуць яе. Мы прям в процессе, вы видите, автомобили, мы сейчас в процессе перевозим вещи к моей маме.
Ці былі ўжо нейкія прапановы з іншых арганізацыяў аховы здароўя для вас, як для спецыяліста, каб уладкавацца на новую працу? Да, в общем-то, да, много, и не только из нашей республики. Але вы хотели бы застаться ў Беларусі ці разглядаеце варыянт пераезду? Я вам скажу так. Это моя родина, моя земля. Это мой народ. И, естественно, уезжать отсюда мне не хочется. Меня здесь знают как специалиста, меня уважают. У меня есть пациенты, которые ходят только ко мне. Поэтому у меня мотивации уезжать с родины нету. Естественно, если я почувствую, что какая-то опасность для меня, моей семьи и так далее, естественно, я буду их защищать. А защищать можно только одним способом – это уезжать из страны. Поэтому вариантов много и на восток, и на запад. Я хочу жить на родине. Як отреагировали ваши коллеги на ваше решение? Вообще-то сегодня у меня вал смс-ок с разных стран. Поразительно. И звонят, и поддерживают. То есть негатива я пока не увидел. Все больше ваших коллегаў-медыкаў выказваюць салідарнасць, нават прыходзілі пад будынак Міністэрства аховы здароўя. Як вы расцэньваеце гэтую салідарнасць, як вы расцэньваеце рэакцыю на гэтыя акцыі міністра аховы здароўя Владимира Караніка? Такой вопрос интересный, конечно, в плане оценки. Ведь я там не был, я могу только оценивать его реакцию по масс-медиа. Я бы, конечно, хотел посмотреть подробно с начала до конца диалога. Я его не могу найти нигде. Так, чтобы непредвзято было оценить. Я не знаю, Караник очень взвешенно отвечает всегда. Он может ассоциироваться у людей с системой, да, но насколько я знаю, в его где предыдущее место работы, в онкодиспансере городском, его оценивали коллеги очень положительно. Что б вы хотели ўвогуле сказаць усім гэтым людям, уладам і, магчыма, самим беларусам напрыканцы нашей размовы? Уладам, конечно, я хотел бы сказать, не применяйте больше такое насилие. Я против категорически. Людям, пострадавшим, я хочу пожелать скорейшего выздоровления, заживления физических и психологических травм, чтобы в их жизни больше такого никогда не произошло, ни по какой причине. Своему народу я хочу сказать одно, то, что я сейчас повторяю всем. Я горжусь своим народом. Натхняльныя словы ад ужо былога лекара прэзідэнцкай лечкамісіі Алексея Петкевіча, з якім паразмаўляў мой калега Віталь Бабін. Вы пішаце нам, запрашайце ў студыю людзей, які могуць каментаваць тое, што адбываецца ў Беларусі, як гэта робяць у сваёй краіне Віталь Портнікаў, Нікалай Княжыцкі, Роман Бессмертны ды іншыя патрыёты. Будзем намагацца гэта рабіць. А учора ў нашу студыю завітала Вераніка Цыпкала, прадстаўніца аб'яднанага штабу, жонка экс-кандыдата на прэзідэнцтва Валерыя Цыпкалу, якога не зарэгістравалі, таму нават не можам яго назваць. Кандыдата ў кандыдаты на прэзідэнцтва Валерыя Цыпкалы. З ёй паразмаўляў мой калега Сергей Пацасон, і вось што яна учора распавяла ў нашай студыі, адказваючы, між іншага, і на пытанні ад нашых гледачоў. Спадарыня Вераніка, галоўнае цяпер пытанне: краіне патрэбны лідар, і пра гэта таксама пішуць нашыя гледачы. Нам патрэбны лідар. Ці Святлана Ціхановская, ці вы, Вераніка Цыпкала, ваш муж Валер Цыпкала, збираетесь вяртацца ў Беларусь, і калі гэта магчыма? Во-первых, у нас есть избранный президент, им является Светлана Тихановская. Александр Лукашенко так не лечит. Александр Лукашенко так не считает, но если вы посмотрите на те очереди, которые стояли в избирательной комиссии, в пункты голосования во время 9 августа, например, я сама голосовала в Российской Федерации, в посольстве Республики Беларусь в Российской Федерации, и очередь там растянулась на 2,5 километра, люди стояли более 6 часов, чтобы проголосовать, сделать свой выбор. Я, между прочим, тоже обошла с своей стороны всю очередь, у меня заняло это несколько часов, чтобы пообщаться
пообщаться с людьми, поговорить. Во всей очереди я встретила только одного человека, который поддерживал действующую власть, действующего президента Лукашенко. Все остальные люди, которые находились в очереди, они как раз-таки поддерживали Светлану Тихановскую. Поэтому, на мой взгляд, единственным легитимным президентом в Республике Беларусь на сегодняшний день может выступать только Светлана Тихановская. Именно поэтому мы сейчас активно разговариваем со всеми руководителями стран, с руководителями, с высшими должностными лицами стран и просим признать от их стороны легитимность единственного президента – это Светлана Тихановская. Ну добре, сёння Еўрапейскі звяз не прызнае Александра Лукашенко прэзідэнтам, прызнае па сутнасці яго узурпатарам, такім чынам гаворыць пра тое, што будзе дапамога для рэпрэсаваных беларусаў, але ці гэта тая рыторыка, якую разумее Александр Лукашенко? Александр Лукашенко разумее толькі сілу. І цяпер ён кажа, ну стойце з кветкамі, можаце хадзіць з нацыянальнай сімволікай па вуліцах беларускіх гарадоў, хаця ўжо таксама пачаліся абмежаванні сёння. Але што далей? Понимаете, Александр Лукашенко, он точно так же видит, что происходит сейчас на улицах Минска. Мы же видим, что за последнюю неделю какое огромное количество людей вышло не только на улицы Минска, но и на улицы всех белорусских городов. Вы видите то состояние, в котором находится Александр Лукашенко, когда он приезжает на заводы, а ему кричат «уходи». И я думаю, что в любом случае он понимает, что он не является легитимным президентом этой страны. Он понимает, что у него нет уже уважения граждан этой страны, что люди его не поддерживают, что реальные проценты его поддержки, если во время выборов, я предполагаю, это было 10-13%, то после того, что произошло на этой неделе, когда людей задерживали, людей избивали, людей мучили, издевались над людьми в тюрьмах, на Крестина, в Жодино, в тюрьме в Жодино, когда над людьми издевались сотрудники ОМОН, я думаю, что реальный рейтинг Лукашенко уже около 3%. Поэтому, чтобы он понимал, чтобы он не понимал, Лукашенко, я считаю, что, во-первых, уже произошел разлом элит, да, то есть мы видим, что очень многие сотрудники правоохранительных органов и ОМОН, и силовых структур, они стали переходить на сторону. Но это некалькі человек, а система это тысячи человек, или не десятки тысяч. Да, но система же видит, что у нас сколько миллионов выходит на улицы, и система же точно так же видит, что люди больше не поддерживают Лукашенко, и система точно так же видит, что все его любые распоряжения, которые в дальнейшем будет издавать указы и акты, не будут исполняться, как это делалось раньше, потому что у него нет ни популярности среди населения, у него нет поддержки среди населения, у него не будет поддержки ни со стороны международного сообщества, которое его признает Европейский Союз, его объявило персоной нон-грата, то есть он не имеет права представлять Республику Беларусь на международной арене. Соответственно, психологическое давление, которое на него сейчас оказывается, я не думаю, что он пойдет дальше и в планах, я думаю, что он должен все-таки одуматься и сложить свои полномочия. Вось так распавядала, адказвала на пытанні Сергея Падсасонага ў нашай студыі Вераніка Цэпкала. Тым часам паведамляла вам таксама сёння пра тое, што дом Паўла Латушкі быў абліты белай і чырвонай фарбай, таксама намаляваны чырвона-белыя сцягі нейкімі вандаламі. Вось. І былы дыпламат казаў пра тое, што яму кажуць, каб ён з'ехаў за мяжу пасля таго, як ён адкрыта падтрымаў пратэст. Вось. Але на дадзены момант сябра каардынацыйнай рады па трансфер улады знаходзіцца пад аховай. Так паведамляе радыё «Свабода». Спадзяемся, што нічога спадару Латушку не пагражае. Тым часам мы атрымоўваем ад вас паведамленні пра тое, як людзей прымусова змушалі прыходзіць на праўладныя мітынгі. Вось, напрыклад, у Гомельскай обласці Калінкавічскага раёна у прымусовай форме пад пагрозай звальнення людзей везлі на мітынг у падтрымку Лукашенка. Такіх мітынгаў прайшло некалькі учора. Нашы карэспандэнты пабывалі ў Менску, а таксама ў Бабруйску, каб вы маглі таксама паглядзець, як выглядаюць штучна зробленыя мітынгі ў падтрымку ўжо нядзейнага прэзідэнта. Поддерживаю своего президента и хочу лучшее для своего ребенка, не хочу войны. А есть где-то какая-то война? Ну, быстрее всего, что она будет. С кем?
Ну, с кем будет война. Я не хочу своего ребенка растить в плохое время. Мы жили прекрасно, пенсию мы хорошую получаем, все, живем в достатке, ходим под мирным небом, не боимся никого. А что с нами сделала молодежь? Они над нами надругались, насмеялись. Я, например, довоенная, я была в концлагере, я инвалид второй группы. Мне просто жалко твою Белоруссию. Выборы прошли честно. Если б кто-то другой, я согласилась бы с другим, если бы оно... Ну, там же было ясно, что Тихановская не проходит. Там ее почитать программу, и все буквально и сразу... Он только наш президент. А цяпер абмяркуем апошнія падзеі ў палітычным жыцці краіны з палітолагам Паўлам Усавым, які зараз знаходзіцца з намі на сувязі. Павал, добрая раніца. Добрая раніца. Як вы пракаментуеце першыя крокі каардынацыйнай рады? Ну, першых крокаў, па сутнасці, пакуль што няма. Ёсць пэўныя заявы, якія кіраваныя хутчэй на змягчэнне пазіцыі ў дачыненні да ўладаў, не высоўваюцца нейкіх ультыматумаў адносна выпушчэння ў бліжэйшыя часы палітычных вязняў, не прапаноўваюцца крокі, накіраваныя на тое, каб гэтыя умовы, патрабаванні выканаць. Ну, самае галоўнае, як мне падаецца, ну, не ставіцца пытанне, якім чынам адхіліць Лукашенка ад улады, бо праз дыялог, відавочна, гэтага дасягнуць не ўдасца. Ну і, як мне падаецца, мы не можам казаць пра пазіцыю ўсёй рады. Учора быў выбраны так званы прэзідыум, і, на маю думку, ён не зусім з'яўляецца рэпрэзентатыўны, но хутчэй збольшага прадстаўляе чамусьці штаб Бабарыка. Мы ведаем, што ад самага пачатку штаб Бабарыка кіраваўся збольшага такім памяркоўным падыходам. Падаваў скаргі, нейкім чынам дыстанцаваўся ад пратэстаў, нават да гэтых пратэстаў не заклікаў. І у мяне ёсць пэўныя страхі адносна таго, што такая марудная ў пэўным сэнсе пазіцыя праз нейкія канстытуцыйныя механізмы, праз нейкія там перамовы, можа гэта ўсё прывесці да таго, што хваля пратэстаў, хваля гэтай энергіі супраціву можа сысці на не, як і сысці самае галоўнае ў гэтых пратэстаў, памкненне працоўных калектываў баставаць. Чым даўжэй гэты працэс перамоваў, дыялогу ці нейкага стварэння нейкай агульназаканадаўчай платформы для правядзення гэтай дыялогу будзе працягвацца, тым больш шансаў таго, што Лукашенко застанецца пры ўладзе. Спадару Павел, якой можа быць роля зараз Святланы Ціханаўскай? Яна зараз знаходзіцца ў Літве, нагадаем, учора яна выпусціла зварот, але як бы яе роля ў палітычным жыцці змяншаецца, ці яна зможа перахапіць гэтую ініцыятыву і ўрэшце стаць гэтым лідарам, пра што яна казала ў сваім папярэднім звароце? Ну, тут усё залежыць, канечне, ад Святланы Ціханаўскай. Мы бачым, што перадаўшы нейкія паўнамоцтвы для кіравання палітычным жыццём каардынацыйныя рады і, у прынцыпе, перадаўшы нейкую палітычную актыўнасць і аўтарытэт
прэзідыуму, яна сама дыстанцавалася ад гэтых працэсаў, і гэта вялікі мінус, бо той давер, той аўтарытэт, які яна мела, мог бы дазволіць надалей ціснуць і аказваць ціск унутры Беларусі на улады, перш за ўсё мог быць выкарыстаны для далейшай мабілізацыі, а вось менавіта нейкая такая сегментацыя цэнтраў прыняцця рашэнняў, аўтарытэтаў прыводзіць да дэзарыентацыі грамадзянаў, якія выходзяць на вуліцу. Асноўнае пытанне, якое мы чулі на працягу апошніх дзён, што далей. І вось якраз такі на гэтае пытанне, што далей, адказу яснага няма. Далей прапаноўваецца нейкі дыялог. Але мы ведаем, што якраз такі дыялог выгадны не для грамадства, а для ўлады. Як я ўжо сказаў, пачнецца працэс, і ён ужо ёсць. Забоўтванне гэтага крызісу, і фактычна беларускае грамадства губляе час. Замест таго, каб канкрэтна прапанаваць стратэгію дзеяння, яна базуецца на наступных прынцыпах, што працоўныя калектывы, мясцовыя супольнасці, якія там бастуюць, выходзяць на вуліцу у малых мястэчках, у малых гарадах, там у пасёлках, яны фактычна павінны змушаць гэтыя лакальныя ўлады, пачынаючы ад самага нізавога ўзроўню сельскіх радаў, скончваючы там гарадскіх радаў, прымушаць улады гэтыя сыходзіць, бо гэтыя ўлады, як элемент усёй вертыкалі лукашэнкаўскай сістэмы, яны нелегітымныя. І фактычна гэтыя лакальныя рады, можна іх назваць па-рознаму, грамадзянскія камітэты, каардынацыйныя камітэты мясцовыя, яны павінны фактычна станавіцца мясцовай уладай. Толькі такім чынам, адбіраючы на месцах пэўныя паўнамоцтвы, скажем так, паралізуючы дзейнасць уладаў на месцах, можна нейкім чынам змусіць да рэальных палітычных саступак і да рэальных палітычных зменаў. Як мы побачылі, нават выхад 250-300 тысячаў людзей у Менску, па сутнасці, не прывёў да сур'ёзных палітычных саступак, і тым больш не прывёў да таго, што Лукашенко там сышоў у адстаўку, ці нейкі міністр тых сілавікоў, якія давалі загады на прымяненне сілы, былі звольнены. То бок фактычна сістэма засталася, якая яна была до 9 жніўня, і тым больш мы бачым, што павялічваецца ціск на актывістаў, павялічваецца ціск на прадстаўнікоў штабоў, і учорашняе, напрыклад, відэо з Юрыем Воскресенскім, адным з чальцоў штаба Цыркала і Бабарыка, сведчанне таму, што ўлада ачуняла і пачынае наступ. І асабліва учорашнія заявы Лукашенка падчас паседжання сакратарыяту дзяржбяспекі. Гэта сведчыць, што улады прыгатаваліся да наступу на грамадзянскую супольнасць. І такая кволая рэакцыя, такія кволыя дзеянні, нейкія паседжанні, каардынацыйныя рады, яны даюць, на жаль, уладам карт-бланш. Ці Святлана Ціханаўская павінна вярнуцца ў Беларусь, каб усё ж такі ачоліць гэтыя пратэсты, надаць ім новы штуршок, каб яны зусім не загаслі? Я думаю, што так. Па-першае, яна павінна, яна павінна як лідар, бо яна так ці інакш з'яўляецца сімвалам гэтых пераменаў. Яна стала, магчыма, нечакана для сябе гэтым ключом да зменаў крыніцай, да вось такога узрушання беларускага грамадства. Думаю, што яна павінна сама ясна уяўляць сабе, як павінны ў Беларусі адбыцца змены, не перакідваць адказнасць за прыняцце рашэння на нейкія там калектыўныя органы. Гэта добра, калектыўны аўтарытэт добра, але гэты калектыўны аўтарытэт, гэтая рада павінна быць працягам яе ўласнай канцэпцыі, яе ўласнага бачання. Калі яна дыстанцуецца, то фактычна ніякага выніку тая самая рада не прынясе, бо яна павінна кіраваць гэтай урадай, а не нейкія там прадстаўнікі, нават знаходзячыся за мяжой. Пакуль што яна яшчэ аўтарытэт палітычны, пакуль што яна
палітычны сімвал пераменаў, і згубляць гэты капітал, вельмі важны капітал. Ну, гэта будзе катастрофа для беларускага грамадства і для будучыні Беларусі. То бок, якімі павінны быць яе наступныя крокі, на вашу думку? Як я уже сказал, что повинно быть не то, что там кроки, она повинна координовать деятельность вот этого президиума, это первый момент. Другий момент, я думаю, повинно быть ясное бачение, яким чином тиснуть на влады. Это протяг, и это повинно быть ясным коммуникацией, послание для представников, протягивать забастовки. Другий момент, повинны быть окреслены ясные меты и час досягнения этих метод. Як я уже сказал, когда не выпускаются вязни, снова начинается огульная забастовка. Эти вязни повинны были отпущены вчера, позавчера, 3 дні назад, чтобы протягиваются катования, никто не покараний. Ну і третій момент – механізм перехопу вертикалі, про який я вже казав, на місцях, під час гэтых страйкаў, під час демонстрацій. І гэта павінна, тобто, як я вже казав, що адхіляць ад улады мясцовыя прадстаўніцтва, вертыкаль мясцовую, там, мэраў ці кіраўнікоў сельскіх радаў, ці кіраўнікоў гарадскіх радаў, і выдвигаць, ачольваць гэтыя рады пратэстоўцаў ці працоўныя калектывы. Гэта ўжо дэталі. Але пакуль не будзе вось такога канкрэтнага дзеяння ў дачыненні да вертыкалі, таксама і да сілавікоў, то гэты працэс проста будзе хаджэнне па замкнёнаму колу, можна яшчэ будзе правесці некалькі дэманстрацыяў, але без реального перахопу улады, нехай на месцах, гэта, безумоўна, ў цэнтры вельмі цяжка зрабіць. То, як я ўжо казаў, на жаль, гэта не прывядзе да зменаў. І яна, Светлана Тихановская, як фармальна выбраны кіраўнік дзяржавы, неважна там, гэтыя выбары не адбыліся, нелегітымныя, сам факт, што людзі яе падтрымалі, робяць яе легітымнай у вачах грамадскасці. Тут інструмент права, законаў, ён проста не працуе па прычыне таго, што у аўтарытарных краінах гэта не можа працаваць. І яна фактычна можа кіраваць гэтымі працэсамі, яна фактычна можа прызываць людзей да таго, каб іх ініцыятыва пераўтваралася ў нейкія палітычныя вынікі. Як яшчэ раз падкрэслю, мінімум гэта магчымасць праз гэтыя пратэсты, дэманстрацыі ў малых мястэчках, гарадах проста вымушаць мясцовыя ўлады сыходзіць у адстаўку. Спадару Павел, выбачаюся. Спадару Павел, ці вы бачыце магчымасць нейкім чынам прывесці Светлану Тихановскую да інаўгурацыі, каб яна прыняла прысягу прэзідэнта Рэспублікі Беларусь? Ці гэтая магчымасць зараз ёсць, хаця бы гіпатэтычная? Ну, фармальна ёсць. Безумоўна, фармальна можна зрабіць усё, што заўгодна. Можна фармальна нават утварыць урад беларускі, і фактычна фармальна можа быць утворана двоеўладдзе. Але гэта таксама трэба замацаваць сваімі дзеяннямі. Безумоўна, гэта будзе даволі моцны прэцэдэнт на постсавецкай прасторы, бо такія прыклады ёсць у святовай гісторыі. Гэта тая ж самая Венесуэла, гэта тая ж самая Лівія і Сірыя. Но пытанне, што потым будзе, што з гэтым рабіць далей. Канешне, зараз вось якраз той момант, калі гэта можна было б зрабіць. Мы бачым, што і беларускія амбасадары некаторых краінах пераходзяць на бок пратэстоўцаў. То бок гэта быў вельмі важны крок. Не абавязкова, каб яе там прызнавалі як прэзідэнта замежнай краіны. Можна гэтую ініцыятыву падтрымаць, але для беларусаў гэта быў бы вельмі важны сігнал, які паказваў, што Светлана Тихановская бярэ на сябе адказ. Фактычна, як я ўжо сказаў, де-факта
яна легітымная, легітымна абраная прэзідэнт Беларусі. Прэзідэнт-элект, для тых людей, прэзідэнт-элект, можна так сказаць. Так, і, безумоўна, гэта можа даволі моцна пахіснуць пазіцыю скансалідаваныя беларускага дзеячага кіраўніка, які узурпаваў уладу, фактычна захапіў яе сілы. Тое, што адбылося ў Беларусі, гэта сілавы захоп улады. Тут уже няма ніякіх іншых юрыдычных нейкіх формулёвак. Антыканстытуцыйны захоп улады, кропка. І Ціхановская ў дадзеным кантэксце, неважна там, якія там формулёўкі, яна з'яўляецца выбраным большасцю людзей, менавіта большасць людзей ёсць і закон, і ёсць і ўлада, нават падзейнічаюць па дзейснай канстытуцыі. Яна з'яўляецца прэзідэнтам. Яна гэта павінна проста зразумець і павінна гэтым карыстацца. Такія відэа, звароты, яны недастатковыя. Яна павінна быць у публічнай інфармацыйнай прасторы нон-стоп. Дзякуй вам вялікі за такі разгорнуты каментар па тым, каб зразумець, што зараз адбываецца ў нашай краіне. Нагадаю, што па тэлефоннай сувязі я размаўляла з палітолагам Паўлам Усавам. А тым часам зноў сёння не выйшаў новы нумар камсамольскай праўды ў Беларусі. Яго проста не змаглі надрукаваць. У доме друку ізноў нечакана зламалася машына, так паведамілі журналісты выдання ў соцсетках. Хаця PDF-версія газеты своечасова трапіла ў дом друку. Нагадаем, што вечар у панядзелак камсамольцы таксама паведамілі, што станок не працуе. Вось, і таму нумар за 18 жніўня мусіў выйсці з фота самай масавай акцыі пратэсту на вокладцы. То бок мы бачым, што ўлады чыняць перашкоды і таксама медыям, якія стараюцца праўдзіва асвятляць тое, што адбываецца ў нашай краіне. Але мы сочым за пратэстамі, бо гэта безумоўна і забастоўкамі, бо гэта безумоўна зараз самыя галоўныя рэчы, якія адбываюцца ў нашай краіне, і прапаную вам паглядзець, як напярэдадні выглядала сітуацыя на прадпрыемстве Белшина. Завтра я поеду в Минск на собрание РЭП, как передали генеральному, как зарегистрировали вообще наши требования и объявление забастовки. Люди, многие бастуют, кто-то сидит на рабочих местах, чтобы не уволили, ничего, не нарушает дисциплину, но к работе не приступает. Вчера начали собирать подписи на официальную забастовку. Собрали около 150 подписей, отнесли их в правком, чтобы правком представлял наши интересы перед генеральным директором и тому подобное. Заявили все требования, как и везде, отставка президента, признание выборов недействительными, освобождение заключенных и привлечение к уголовной ответственности всех, кто издевался над людьми. В данный момент все собираемся идти и узнать, какой ответ нам даст правком. Многие остались на рабочих местах, вышло за проходной, человек 10, наверное, точно вышло. Потому что я вижу многих. У меня сегодня вторая смена, но я и вчера свой выходной весь день на заводе провел, и сегодня пришел. Уже получил приглашение в Минск на заседание РЭП, где будут обсуждаться вопросы создания стачкома и тому подобные вещи. Я был 10-го арестован. Вчера поздно вечером вышел. Новостей никаких не знал. Но пришел сегодня в ночь на работу, отработал ночную. Тут забастовкой не пахнет. С моего цеха парни, он толковый, с дневной смены. Вот они здесь пошли в правком с какими-то требованиями. Не знаю, это идти в желтый профсоюз, требования там, отставка Григорьевича, все такое. Желтый профсоюз — это, не знаю, они как цепные псы у нашего режима. И не знаю, что они там договорятся. Думаю, будут сейчас пару выпускать, то-то сё, то-то сё. Я думаю, придут они ни с чем. Или скажут, подумаем, потом что-то решим. Ничего они там не решат. У нас тут вроде как разобщенность, не готово. Знаю, я пришел на работу, у нас один обрезчик, говорят, не работает, бастует. Как вот один бастует, все работают.
Это тоже что-то, это ж не забастовка. Зарплату вроде платят, по 1200, там больше получаем. Как это бросить? Ну и страх. Все бы бросили, бы я бы бросил, как говорят, а как вот всем бросить? Я что-то думаю, ну не знаю, что там парни договорятся, решат. Многие хотят забастовки, а вот страшновато. А кто-то вообще не хочет. Я жительница города Бобруйска, и я считаю, что нашему предприятию нужна поддержка, потому что это психологически такой серьезный шаг выйти на забастовку, и вот я пришла поддержать, потому что это крупнейшее предприятие нашего города. Я не боюсь, я поэтому выхожу с плакатами, я хочу показать всем жителям Бобруйска и всей Беларуси, что бояться не нужно. Мы, каждый человек, отдельный человек, мы должны жить в свободной стране. Почему мы должны жить со страхом? Почему я должна бояться выйти на улицу? Почему я должна бояться рассказать о своем отношении к той же самой политике и к власти? Считаю, бояться не нужно. Чтобы не было дисциплинарных взысканий, по требованию руководства надо написать объяснение, что участвуем в общенациональной забастовке. Никаких дисциплинарных наказаний за это тоже не может быть. Участвовать можно? Да. Что касается наших конкретно конституционных прав как граждан, эта забастовка должна производиться именно должен состояться диалог конкретно с генеральным директором завода. Правком со своей стороны пошел на этот момент, что передаст наше обращение генеральному директору. И уже дальше диалог будет между непосредственно гражданами, созданием там стачкомов и всех вот этих необходимых процессуальных дел, и конкретно уже с руководством Белшины, если такой диалог вообще будет иметь место быть. Что касается дальнейшего, единственное, что правком сказал, в плане работников Белшины, которые сегодня, их очень много, людей, которые подписали это все, но до сих пор боятся и не знают, что будет с ними в будущем, никакие к ним вещи там есть в обращении, никакие санкции не будут применяться. Пускай они боятся, выражают свою точку зрения. Все, что правком будет делать согласно закону, будет защищать людей согласно законодательству Республики Беларусь. Вот. Вот, в принципе, общее содержание нашей беседы, если есть какие-то вопросы. Сегодня, которые собирали подписи, будет у генерального директора. Он пообещал. Что вы будете делать сейчас? Вы сейчас объявляете забастовку, да? Вот, на рабочих местах. Мы будем бастовать, дальше продолжать бастовать на своих рабочих местах. На сегодняшний день непонятно, на самом деле. Согласно законодательству говорят, что я обязан давать еще объяснение письменное на рабочем месте, почему я бастую. Если честно, не очень понимаю это, потому что я конкретно и в аудиозаписи, и конкретно, начиная еще с пятницы, объявил всем, что присоединился к республиканской забастовке, что подписал петицию. Неужели этого недостаточно? И неужели я должен подписать еще, каждый день приходить и подписывать, и писать какие-то объяснения, какие-то юридические документы? Неужели непонятно, какие требования выдвигает народ? Неужели непонятно, какие требования выдвигает каждый из нас лично? Но вот говорят, что юридически я должен еще каждый день приходить на работу и писать такое объяснение своему руководителю. Не знаю, насколько это юридически верно. На данный момент такое объяснение не даю. Второе, по этому поводу мой руководитель составляет акт о отказе от работы. В этом акте даже не спрашивают мое мнение, согласен я с тем, что в этом акте написано или нет. Его просто пишут, составляют, подписывают лицами при этом присутствующим. А то, что я выражаю свое несогласие с содержанием этого акта, меня никто не спрашивает. Тоже вопрос спорный. И третий момент. Нас пытаются подвести к тому, сейчас сразу говорю, что мы где-то что-то кого-то агитируем, чтобы как-то или напугать, или как-то подвести к уголовной ответственности. Не знаю, для чего это делается. На самом деле могу вам сказать следующее. Имеются письменные, не письменные, а аудиозаписи, разрешенные с лица директора завода, которые он записывал наш с ним личный разговор и разрешил производить такую запись нам, где есть
конкретные слова о том, что нас призывают не бастовать, что тоже является нарушением. Кто знает, тот может почитать. В разных кодексах сами найдете, кому интересно. И второй момент, есть такие слова начальства, когда я конкретно задаю вопрос. Вы считаете, что мое заявление, требование или просьба моего заявления, чтобы я написал за свой счет уйти с работы, или вообще описать еще дополнительно, что я бастую, присоединяюсь к общенациональной забастовке, считается ли это заявление юридически правильным, и ваша просьба вообще в принципе законной? Мне никто не ответил, а мой начальник вообще личный, административный, сказал, что я не знаю, по закону это или не по закону, у меня свой закон. Есть конкретная запись, если кому-то интересно, могут обратиться. Директор какого завода? Это не директор, это мой административный начальник конкретно. Учора наши корэспандэнты размаўлялі з працаўнікамі Белшыны. Мы бачым, што стаялі людзі, якія падтрымоўвалі, крычалі: «Белшына, мы з табой». А як сёння выглядае сітуацыя на гэтым прадпрыемстве? Больш пра гэта ведае наша корэспандэнтка Марына Малчанова, якая зараз там знаходзіцца. Марына, добрай раніцы. Якія сёння настроі на Белшыне? Добрай раніцы. Вот я зараз знаходжуся каля цэнтральнай прахадной Белшыны, і сёння тут пакуль што поўная цішыня. Учора тут была сустрэча, такі невялікі мітынг працоўных і гараджан, якія прыйшлі падтрымаць працоўных і іх забастоўку. Група працоўных пайшла ў будынак завода кіраўніцтва, яны панеслі генеральнаму дырэктару свой спіс патрабаванняў, заяву на забастоўку. Сярод гэтых патрабаванняў правядзення сумленных выбараў, непрызнанне вынікаў выбараў, якія былі абвешчаны, вызваленне ўсіх палітвязняў, спыненне затрыманняў і гвалту сілавікоў на вуліцах горада і ўвогуле Беларусі. З генеральным дырэктарам у іх не атрымалася сустрэцца, ён не выйшаў на сустрэчу, як і на мінулым тыдні таксама ён не выйшаў да працоўных, калі яны тут збіраліся. Размаўлялі з правкомам, ён паабяцаў, што не будуць звальняць тых, хто заяўляе пра забастоўку, што яны могуць прыходзіць, знаходзіцца на сваіх працоўных месцах, не працаваць, сказаць: «Так, я бастую». Ну і ў разе патрэбы начальніку напісаць тлумачэнне пра тое, што яны бастуюць. Ну і сёння з'явілася інфармацыя пра тое, што некаторым працоўным, якія адкрыта заявілі пра забастоўку, былі заблакаваныя прапускі. Але вось я зараз размаўляла з некаторымі з гэтых працоўных, і пакуль што не пацвярджаецца гэта інфармацыя. Не ведаю, як там дакладна, можа, каму і заблакавалі. Такая ситуация на сёння. Дзякуй вялікі. Каля Белшыны знаходзілася і распавядала нам пра тое, як выглядае сёння сітуацыя на гэтым прадпрыемстве наша корэспандэнтка Марына Малчанова. А тым часам на Мінскі завод колавых цягачоў, дзе быў створаны страйкавы камітэт, склалі спіс патрабаванняў і вырашаюць, ці далучыцца забастоўкі. Мы распавядалі пра гэта на пачатку нашага сённяшняга эфіру. Вось сярод іх патрабаванняў: адхіленне нелегітымнай улады, новыя выбары, вызваленне палізняволеных, абарона працаўнікоў заводу ад ціску, за грамадзянскую пазіцыю. Якой была рэакцыя кіраўніцтва, распавядаюць палітык Андрэй Дмітрыяў, працаўнік заводу Александр і валанцёрка, якая прыйшла падтрымаць працаўнікоў гэтага прадпрыемства. На МЗКТ стварыўся стачком, і на сённяшні дзень яны хацелі правесці, я б сказал так, падрыхтоўку для галасавання, да, што людзі думаюць, калі праводзіць, напрыклад, забастоўку, ці праводзіць яе, ў якім фармаце. Вось. На сённяшні дзень, безумоўна, адміністрацыя спрабуе гэтаму перашкодзіць. Так, яны вось прыцягнулі там нейкую раённую міліцыю, якая тут стаіць, і быццам бы кажа, што мы парушаем парадак. Вось, хаця мы ўсё роўна частку улётак раздалі, як бы, і гэта ўсё роўна, ну, нармальна, як бы. Вось. Стачком зараз захваляваўся, бо зразумела, гэта людзі жывыя, у якім пагражаюць, ці, я б сказал так, ім пагражаюць, што будуць пагражаць, да, і вось. Але я ўпэўнены, што я спадзяюся, што яны сёння сустрэнуцца, падумаюць і все ж таки збяруцца з сіламі і пойдуць наперад. Сабралося 200 чалавек, і яны хацелі вось арганізаваць неяк забастоўку.
Але якраз пасля гэтай сустрэча была ў 11:30, і там у хлопцаў толькі 20 ёсць мінут на тое, каб усё саставіць, нешта зрабіць, аб нечым дагаварыцца, дамовіцца. І гэта вельмі мала, і не ўсіх перапынак на абед у адзін і той жа час, неяк яны сабралі 200 чалавек. Ужо пасля гэтага на ўсіх, хто быў на гэтай сустрэчы, пачалі аказваць нейкі прэсінг і казалі, што будуць пераводзіць на 2/3 заробку, здаецца, і будуць пазбаўляць прэмій, так, прэміяльных нейкіх. І ўжо праз гадзіну сабраліся толькі 20-30, не памятаю уже, человек, мало. Такой формы заявления. Там есть был пункт, также запрещается принуждение к участию в забастовке, статья 391. Что в установленных случаях человек может быть привлечен к уголовной ответственности, статья 398. Документ довольно большой, ознакомились их и попросили подписать. Поэтому сразу мы не хотели подписывать, но потом сказали, что все-таки будут готовиться списки, кто не подписал, и будут приняты меры. Какие меры, неизвестно. Давление как такового не оказывалось, просто просили подписать, что мы ознакомились с этим документом. А вот какое давление будет сегодня, я, затрудняюсь. Будет, скорее всего, беседа с руководителем правкома, вызовут заместителю генерального по деловой работе и кадрам, и скажут, что нам будет за это. Сёння просто пытанне вельмі простае. Ці мы наступныя некалькі тыдняў, за гэтыя тыдні здолеем усе разам, працоўныя людзі, менеджеры, моладзь, пенсіянеры, усе разам пераламіць сітуацыю на нашу карысць, зрабіць тое, каб у Беларусі больш ніколі не білі мірных людзей, ніколі не пыталі мірных людзей, каб больш ніколі не кралі нашыя галасы, і мы самі абіралі ўладу, ці наступныя 5 год. Гэта будуць гады помсты ад сённяшняй улады за тое, што мы пасмелі падняць свой голас. І я ўжо тое, што сказаў хлопцам, я паўтару і вам. Калі мы павернемся да іх спінамі, каб сыходзіць, яны будуць нас даганяць і біць. Вось гэта актуальная сітуацыя на МЗКЦ, дзе былі нашыя карэспандэнты і паразмаўлялі з удзельнікамі пратэсту, якія сабраліся ля прахадной, таксама з палітыкам Андрэем Дмітрыевым. Шаноўнае спадарства, ёсць такі чалавек, якога завуць Андрэй Кулакоў. Ён кіроўца мікрааўтобуса. Ён размаляваў свой гэты мікрааўтобус надпісам «Жыве Беларусь», а таксама сімваламі штаба Светланы Ціханаўскай на бортах. І штодня ў Віцебску ён ездзіў на пратэсты і быў у эскорце тых людзей, якія выходзілі паказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. Але даішнікі выпісалі яму штраф у 54 рублі за адсутнасць тэхагляду. Все ж таки спадар Андрэй вырашыў прайсці гэты тэхагляд. Разам на гэты тэхагляд з ім прыйшлі, сабраліся, хіба што тут напісана, каля сотні віцеблянаў. Яны падтрымалі яго воплескамі і сабралі грошы на гэты тэхагляд. Чаму ён не прайшоў яго раней, запытаеце вы? А все таму, што спадар Андрэй ужо раней зачыніў нават сваё індывідуальнае прадпрымальніцтва, так? Каб не фінансаваць рэжым Александра Лукашенка, і таму менавіта ён не хацеў праходзіць тэхагляду і плаціць штрафы. З ім паразмаўлялі нашыя карэспандэнты і запыталі, навошта ён так размаляваў свой мікрааўтобус. Комиссия, 2 штрафа по техосмотру. Прям 2 по Да. техосмотру. Так 2? Первый выписали в воскресенье, второй вчера. Первый раз, когда остановили, хотели применять силу из-за того, что я отказался проследовать в их автомобиль. Но потом набежали люди с камерами, и они успокоились. А другий раз? А второй раз, там более адекватный был сотрудник, просто подошел и выписал повторный протокол. Как-то так. А як вам в Гуглі прийшла гэтая думка размаляваць власную машину? Вам не шкода было яе? Мысль пришла еще задолго до выборов. Просто 9 числа не рискнул, так как силовики там очень сильно жестили. Потому что заломали бы сразу, как только выехал на дорогу. А коли поехали? В это воскресенье. Когда марш свободы был. Як люди реагують на вашу машину?
все положительно. Ну, почти все. А кто отрицательно? Ну, несколько лукашистов было. Даже в моем, Что говорили? даже в моем дворе сегодня бабулька пришла, там эту фигу мне показывала в окно. Ось такі віцебскі жыве мабіль. Тым часам голас у тым, што адбываецца ў Беларусі, забіраюць музыкі, артысты, мастакі. Мы сабралі для вас іхныя выказванні, каб падтрымаць у гэты нелёгкі час і паслухаць іхныя думкі пра Беларусь. Родные мои земляки, як же приемно бачыць вяртанне красно-белых сцягаў, чырвона-белых сцягаў на наши вуліцы, наших городов, наших вёсак. Мы спадзяемся, что победа будет за нами. Бо мы вольные люди, мы вырашили идти вольным шляхом. Так и будет. Вітаю вас, земляки. Дорогие сяброўкі, шановные сябры, браты і сёстры, гаспадарства, зразумейце, нам трэба давесці ўсё гэта да перамогі. Калі мы не давядзем гэта да перамогі, усім гамон, усім нам будзе гамон. Таму возьмите волю ў кулак, возьмите ўсю волю ў кулак і давайте ўсё гэта зробім. Трэба згуртавацца і зрабіць гэта ўсё. Вельмі вас прашу. Упершыню за шмат гадоў беларусы аб'ядналіся. Гэта вельмі важна. Я раю вам запомніць гэты момант, гэтыя дні, гэты тыдзень ці гэтыя дні, якія яшчэ не закончыліся. Я спадзяюся, што перамога прыйдзе вельмі хутка. Нават калі будзе цяжка. Я раю ўсім рабіць сваю справу якасна, верыць у перамогу. Усё набліжаць гэты дзень, як магчыма, кожнаму з нас на сваім месцы. Жыве Беларусь! Шановне гаспадарства, дзякуй вам за нашу супольную раніцу, якую мы правялі разам з вами. Далучайцеся да нашай вечаровага эфіру, які правядуць мае калегі о 18 гадзіне па Менску. Заўтра ў студыі ранішняй з'явіцца мой калега Віталь Бабін. Сачыце за падзеямі ў Беларусі. Не забывайце пісаць нам свае паведамленні. Усяго добрага і да сустрэчы.